Вітаю, гэта пара, з вами Евген Волошин. Сёння я хачу пагутарыць пра планы Крамля датычна беларусаў. А планы гэтыя знішчэнне беларускага народа. Вось як яны да нас ставяцца, прыкладна так. У гэтым відэа прагучаць кампетэнтныя меркаванні аўтарытэтных людзей, гэта Зенон Станіславович Пазняк, і вайсковы аналітык з Украіны Сергей Грабскі. Планы ўжо рэалізоўваюцца, пакуль што гэта толькі ўверцюра ў лукашэнкаўскіх турмах, у лукашэнкаўскіх школах, што вельмі важна. І пра сітуацыю ўнутры распавядзе вядомая блогерка Вольга Такарчук, якая пабывала ў самым гарніле. Першым я пачну ўласна пра намеры датычна Беларусі. Давайте паспрабуем улезці ў галаву вось гэтым звярам з крамлёўскіх кабінетаў. Украіна і Захад спадзяюцца на тое, што метадычныя, крок па кроку ўдары па нафтаперапрацоўчай інфраструктуры Расіі, там па вось гэтай газавай галіне ўжо нанесены сур'ёзны ўдар. Ну што ў расейцаў не будзе з часам грошай адпраўляць сваіх ванек сотнямі тысячаў на вайну, не будзеш ім плаціць, таму што зараз там заробкі блізу $2100 у месяц, это мінімальныя заробкі, это вось з гэтага яны стартуюць, і это все падымаецца вышэй. Але спадарства, толькі на Захадзе бачаць вось гэтых расійскіх актываў сотні мільярдаў даляраў. Уявіце сабе, што насамрэч гэтыя актывы, яны у гэтых алігархаў, так, яны вымяраюцца трыльёнамі. І яны будуць выдаваць гэтыя грошы на вайну, таму што это пытанне іхнага асабістага выжывання. Таму расейцы сыходзяць з таго, што год, 2, 3, 5 у іх будуць грошы плаціць там сваім гэтым ваякам, і няма з гэтым ніякіх праблемаў. Што тычыцца тэхнікі, ну пакуль што мы бачым сур'ёзны крызіс з тэхнікай, якраз такі на Захадзе. У Брытаніі, это такая магутная дзяржава у вайсковым плане, 160 танкаў. Ну у расейцаў яшчэ дакладна на гады наперад тэхнікі хопіць, от той тэхнікі з савецкіх узораў, і нармальна яна сябе рэкамендуе на фронтах. З гэтага трэба сыходзіць. Таму 2, 3, 5 год я лічу, што это абсалютна не праблема, і расейцы таксама сыходзяць з гэтага. Трэцяя праблема, што яны маюць, на жаль, ядравую карту днямі, вы ведаеце, на афіцыйным узроўні, праз там нейкія твітары, тэлеграм-каналы Міністэрства замежных справаў Крамля, яны ўжо шлюць пагрозы у Англію, што будзем біць па ангельскіх гарадах за тое, што вы там перадаеце зброю, а калі з'явяцца натаўскія вайскоўцы ва ўкраіне, дакладна будзем біць. А это страшная справа, таму што ну могуць жа ударыць гэтыя вар'яты. Асабліва ў крытычнай сітуацыі для сябе, што губляць Пуціну, ну этаму дэспату. Всё, калі яму ўжо на той свет адпраўляцца, ён нават і думаць не будзе. І можа здарыцца ядравая катастрофа. І вось праблема для нас у тым, што любая ядравая авантура Расіі, нават калі будуць там біць тактычнай зброяй з Калінінграда, гэта ўдары па тэрыторыі Беларусі, гэты нюанс тлумачыць Зенон Пазняк. Рызыка для Беларусі незалежна ад таго, ёсць там ядравая зброя ці няма. Таму што існуюць дзве станцыі, дзве расійскія базы. Адна ў Ганцевічах, а другая ў Вілейцы. Дык вот тая, што ў Ганцевічах, яна на 4,5 кілометры аж да Атлантычнага акіяна выяўляе раннія запускі ракет. Это вельмі важная станцыя. Для Расіі, она расійская. І другая станцыя, што ў Вілейцы, яна кантралюе на 10 000 кілометраў усю інфармацыю, якую даюць расійскія падводныя лодкі. А расійскія падводныя лодкі па ўсіх акіянах з ядравымі ракетамі. Вот. І вось з Беларусі ідзе каардынацыя ядзернай стратэгіі Расіі. Таму не мае ніякого значення, ёсць тут ядравая зброя ці няма. Як толькі, скажем, Москва пачала б нейкі ядравы удар, там ці авантуру ядзерную, то першым чынам удар быў бы нанесены па Беларусі. Так. А што датычыць ядравай зброі, якую вялі там недзе пад Асіповічамі іх трымаюць быццам бы, ну то, конечно, гэта такі раздражальнік, які можна Захад палохаць, там шантажировать.
Вось, але ў прынцыпе ён нічога не рашае у сэнсе захавання нашай нацыі, нашай дзяржавы. Вось гэтыя дзве станцыі ў Вялейцы і ў Ганцевічах, яны павінны быць ліквідаваны, выведзены з Беларусі. Тады мы можам гаварыць аб нашай бяспецы. Ядравыя ўдары гэта не заўтра, не паслязаўтра, не праз месяц, гэта яшчэ праз нейкі час тэарэтычна, а можа быць гэта толькі шантаж, хацелася б на это спадзявацца. Но я сыходзіў бы з таго, што могуць ударыць абсалютна, можа пачацца ядравая перастрэлка. Але ў больш блізкай перспектыве ёсць таксама такая сур'ёзная пагроза наступу з беларускай тэрыторыі. Мяне ўжо крытыкуюць, што я там паўтараюся і гэтак далей. Але спадарства, што б не казалі ў краінах Балтыі эксперты, што НАТО рашуча адкажа тут жа і ўсё, і Крымлю канец, я бы не ставіўся да гэта з поўным даверам. Паслухайце меркаванне Сергія Грабскага. Гэта асоба, вайсковы аналітык з Украіны, узнагароджаны найвышэйшымі ўзнагародамі НАТО, які ведае, як працуе НАТО. І вось вам, калі ласка, расклады, як можа быць. Починаючи з квітня місяця 2022 року на території Білорусі постійно і безперервно проводяться заходи бойової та мобілізаційної готовності. Кожні півроку до лав білоруської армії призивається 10 тисяч юнаків. Кожні півроку. Навіть якщо ми з вами порахуємо останні 2 роки, то це 40 тисяч тільки юнаків, які отримали досвід військової служби. Таким чином ми говоримо про контингент приблизно в 100 тисяч, який більш-менш реально може бути виставлений для виконання якихось бойових завдань. Чи може цей контингент самостійно виконувати будь-які бойові завдання? Ні, жодним чином ні. Ні в який спосіб. Це буде самогубство, якщо вони спробують нападати або на Україну, або на країни Балтії. Але якщо ми з вами розглянемо іншу історію, в якій Російська Федерація, скориставшись паузою, про що ми з вами говорили, чому важливо не допускати цієї паузи, або заморожуванням конфліктів, маючи на сьогоднішній день на лінії фронту з Україною більше ніж 500-тисячне угрупування сил та засобів, розверне хоча б 20-25% цього угрупування проти країн Балтії, та з допомогою ще допоміжного корпусу Лукашенка, давайте його так називати, то ми говоримо, що найменше про 300-тисячне угрупування сил та засобів, або хай навіть 250 тисяч. А давайте порахуємо, яка загальна чисельність всіх збройних сил всіх країн Балтії? 33 тисячі. 250 тисяч і 33 тисячі. Чи можна порівняти таке угрупування, чи буде воно спроможне чинити спротив навалі, яку можуть організувати російські війська і допоміжні війська Лукашенка? Я маю дуже великі сумніви щодо цього. Давайте згадаємо, що тільки для розгортання російського угрупування, яке атакувало Україну 24 лютого, знадобилося 10 місяців. Тому відповідь, чи буде наступ найближчим часом, однозначно ні. Тому що ми не бачимо ознак перегрупування і передислокації військ. Чому? Тому що вони стікають кров'ю в Україні. Тому що немає заморозки конфлікту. Але якщо ми з вами давайте уявімо алгоритм, за яким така агресія може початися. Замороження конфлікту в Україні, зупинка бойових дій і, як я сказав, перекидання, бодай 25% сил та засобів на Балтійський напрямок. Давайте його так називати. Давайте уявімо собі, що збирається великий контингент російської армії, який фактично нема чим зупиняти в найближчій перспективі. Війська НАТО розгортаються тільки в 25-му році, а в 27-му завершують своє розгортання. На території країн Балтії на сьогоднішній день не знаходиться тої кількості військ, яке забезпечить миттєве вирішення цього питання. Як швидко країни НАТО зреагують на це? Давайте не забувати, що спочатку вони будуть висловлювати серйозне занепокоєння, потім стурбованість. І це займе 3-5 днів. Прорив здійснюється через Сувалський коридор, і країни Балтії відрізаються, тому що відстань там зовсім невелика, від сухопутного коридору постачання. Плюс
Ми вже з вами говорили про те, що країни НАТО можуть довго там сперечатися, тому що рішення має бути прийнято одноголосно всіма країнами. Чи ви гарантуєте, що такі країни, як Угорщина чи Словаччина, в перші ж 10 хвилин ухвалять рішення щодо застосування сил та засобів? Чи не почнуть вони консультації щодо того, щоб якось там стримати, там зупинити агресора, там домовитися десь посередині, як кажуть деякі політичні діячі, і на тому припинити бойові дії? А темп бойових дій наростає, вони рухаються вперед. І останнє, як то кажуть, вишенка на торті. Я сам офіцер НАТО. Я перший в Україні нагороджений вищою бойовою нагородою НАТО за Ірак. Я відповідаю за свої слова. І ці слова кажуть наступне. Термін готовності батальйонних тактичних груп NATO Reaction Forces, НРФ, 90 днів. Що стане з країнами Балтії за 90 днів? І як ви могли зрозуміти, я сподіваюся, що розумієте по-українську, військова історія для Білорусі, її новий етап, може початися вже сьогодні влітку, сьогодні в осінь, у досить хуткій перспективі. І апроч удара у адказ по білоруській території, давайте окреслим ще раз небезпеку для нашої країни, для наших людей. У першу чергу це мобілізація. Усе, не тільки війська регулярні, так, які є у Білорусі, але вот эти резервисты, яких выдергивали тягом апошніх годов, это несумненно, отправятся на войну. Ну и ввогуле будут призывы мужчин. Я думаю, что вот эта мобилизация, так агулам, разом там с семьями, детьми, батьками и так далее, ну закране мільйони людей. Другая рэч, гэта закрыццё межаў. Это ўжо все адпрацавана было падчас ковіда. Закрыццё межаў Беларусі, каб нельга было выехаць з краіны. Прытым не толькі на захад, не толькі ва ўкраіну, дзе там усё замініравана і не прайсці, але і у тым ліку ў Расіі. Вы ведаеце, што там усталяваныя таксама памежныя пасты, будзе выстаўлены спецназ, будзе складана нават уцякаць у Расію. Вялікая праблема. Трэцяя праблема, што калі пачнецца буйнамаштабная вайсковая гісторыя і нейкі супраціў, таму што рана ці позна нашыя людзі зразумеюць масава, што такое Расія, і выступяць супраць расейцаў. І, партызанка там і гэтак далей. І тут пачнецца спадарства горш, чым з нацыстамі. Гэта знішчэнне беларусаў. Мы ўжо маем досвед там самых розных украінскіх гарадоў. Вось што вагнераўцы расказвалі пра Бахмут. Про тое, што калі захоплівалі Бахмут, там нейкі квадрат, ужо бралі пад свой кантроль, паступаў загад, не разбіраліся людзі там за рускі мір, а там і такія, дарэчы, былі, якія там расейцаў чакалі, бо стаміліся ад вайны. Не будуць разбірацца. Проста атрымлівалі загад вагнераўцы. Знішчаць усё жывое. Старых, маладых, дзяцей, котов, собак, просто знішчалі, расстрэльвалі все. Потым гэтыя трупы, значыцца, скидывалі ў яму, падпальвалі, нехта гарэў там зажыва, бо яшчэ там быў жывы. Жудасныя гісторыі. Да гэтага трэба рыхтавацца. Это тое, што было, пра што ў адкрытую расказваецца. Ну і чацвёрты момант, это тое, што масавыя згвалтаванні. Неаднойчы так савецкі салдат сябе праяўляў такім чынам пры заходзе ў Берлін. Ва ўкраіне это адбывалася, пра гэта няёмка размаўляць. Абмяркоўваюць, канешне, но это вельмі траўмуючая, балючая тэма. У 22-м годзе выпадкі згвалтавання беларусак ужо былі. Гэта ўсё не атрымлівала рэзананс наўмысна, так, каб не пачаліся нейкія пратэсты, закалоты. У Нароўлі быў выпадак. Мы не знайшлі такого канкрэтнага пацвярджэння, каб нам вось пацвердзілі на запіс, таму што там экстрэмісцкія медыа і гэтак далей. Людзі, канешне, баяцца гэтага. Но выпадкі такія былі. Расійскія вайскоўцы затрымліваліся. Но вы сабе ўявіце, вот эта арда, малаадукаваная, вось гэтыя ванькі, так, якія рэальна нізкая адукацыя, маральныя каштоўнасці, там вялікія праблемы. Што яны пачнуць рабіць з нашымі жанчынамі? Это вялікая небяспека, абараніць ніхто не зможа. Гэта наступствы, якія абсалютна могуць нас чакаць. Вярнуся да Балты, да Літвы, Латвіі, Эстоніі. Хоць там палітыкі, вайсковыя эксперты спадзяюцца на тое, што ў выпадку нападу будзе імгненны адказ НАТО і Крэмль там пасыплецца. Звычайныя людзі разумеюць, што там можа не быць. А там людзі з вельмі падобным да нас менталітэтам.
Контент-пары ў тиктоку раздаецца на Латвію, не разумеюць яны беларускую мову, ідэнтыфікуюць, што от рускамоўная Латвія, чамусьці это цікава. Там сапраўды ў іх акцэнт нават, вот, калі па-руску размаўляюць, вельмі падобны да беларускага. Але я зараз пра Літву. Там людзі ўжо рыхтуюцца да магчымага нападу, і сваімі назіраннямі дзеліцца папулярная блогерка Ольга Такарчук. Днямі у нас выйшла интервью на рации, полная версия у описания до этого видео. Я поражаюсь, да, 21 век, вот есть страна-агрессор, и НАТО, имея такое оружие, такую мощь, такую армию, да, не готова. Я не понимаю, как вы можете быть не готовы. Вы могли это прогнозировать, проанализировать все. То, что тут, например, я сейчас нахожусь в Литве, да, и люди напуганы, и они в состоянии в любой момент бежать. Я общаюсь с литовцами, они у всех собраны тревожные чемоданчики, они массово скупают велосипеды, самокаты, понимая, что выехать на машине может быть проблематично в случае чего-то. Я прекрасно вижу, что эта угроза вполне реальная. То, что нападут на Украину, тоже никто не верил, да, и это тоже касалось мифом. И я, конечно, когда мне сейчас говорят, ай, успокойся, да не будет такого, а почему вы так решили, что не будет? С чего? Давайте возьмем Украину. Это сейчас у них нету там... Может быть, российская армия сейчас не такая сильная. Я согласна, у них много полегло, техники нету. Но опять-таки мы же не знаем всего. Я спадзяюся, што пра Балтыю, што тычыцца імавернасці вайны на беларускай тэрыторыі, вы ўсё зразумелі. Гэта імавернасць не проста існуе, а яна высокая, і ўсё можа здарыцца хутка. Але як бы не склалася сітуацыя, намеры Расіі гэта знішчэнне Беларусі, ці фізічна, ці не фізічна, ці там дзякуючы там пэўным мерапрыемствам. Вы ж самі ведаеце, што да 30-го года плануюць правесці поўную уніфікацыю заканадаўства, напрыклад, так? Калі ўсё будзе ісці прыкладна як сёння. Гэта ніхто не ўтойвае гэтых планаў. А потым усё знішчэнне беларускага народа і эксперыменты над беларусамі, яны ўжо праводзяцца каторы год, дарэчы. Вы звярніце ўвагу, што Беларусь это як паддоследная лабараторыя, яны абкатваюць спачатку на Беларусі масавыя рэпрэсіі. Потым гэты досвед пераймаюць на Расію. Вось гэта экстрэмісцкія СМІ абкаталі на Беларусі, цалкам досвед перанялі на Расію. Паддоследная лабараторыя мы, на жаль. А таксама потым будуць эксперыменты іншага кшталту па знішчэнні беларускага народу. Тое, што адбываецца сёння, гэта яшчэ толькі уверцюра, якая адбываецца у лукашэнкаўскіх турмах. Тут уже не так жорстка, як у Расіі, дзе мужчын просто там гвалцяць швабрай, масавыя выпадкі. Пакуль мы не ведаем пра масавыя выпадкі такія ў лукашэнкаўскіх вязніцах. І другое, гэта лукашэнкаўскія школы, што там адбываецца. І што там адбываецца, расказвае зноў-такі Ольга Такарчук, якая экс-палітзняволеная, якая толькі некалькі месяцаў таму змагла уцячы ў Еўразвяз. У нас тоже война в нашей стране, не открытая. У нас гибнут люди, у нас гибнут в тюрьмах. Их просто заживо убивают. Убивают ШИЗО, убивают ПКТ, убивают отсутствием передач, звонков, информации. Информационный вакуум – это страшно, когда ты годами сидишь в ШИЗО сам с собой. Мы не знаем, что с ними. Это тоже война против собственного народа. Это гражданская война. Когда вот эти вот уроды с дубинками, им все разрешено. И они знают, что они могут прийти в любой дом, в любую семью, взломать дверь, выбить что-то, забрать, им за это ничего не будет. Там что там увогуле з нашими дзецьмі ў Беларусі? Там их у зомби пераўтвораць ці не? Очень с большой вероятностью, потому что то, что я видела в школе, для меня это был просто дичь, полный ужас. Это все посвящения в пионеры, это дурацкие галстуки, это пропаганда, это с утра у них начинается с гимна. Это вот как в тюрьме, да, все время включают в 6 утра гимн. То же самое, они приходят перед уроком или первый урок, они поют этот гимн, первоклашки его разучивают, ты везде ходишь с этими флагами, все облеплено этими красно-зелеными тряпками. У них есть идеологические часы, раз в неделю ты не имеешь права эту бредятину пропустить. Почему вы своих детей добровольно превращаете в стадо? Дневники только на русском языке. Я купила своему ребенку на белорусском языке, мне сказали другой купить.
Мой ребенок неправильно сократил какие-то слова, другой дневник покупайте. Одежда, там обязательно каких-то цветов, тут значок, тут жилетка, рубашка только белая, в полоску нельзя переодеваться, брюки только черные, покупаешь серые, нельзя переодеваться. И вот, и это стадо, и еще вот эти галстуки, и вяжут их дети, старшеклассники, которые уже там вот так вот вешают их на руку, что-то снимают, повязывают, и в конце они, знаешь, что делают? Вот так. Пра анексію Беларусі я ўжо сказаў, але важна разумець, чым будзе суправаджацца гэтая анексія, мы ўжо маем гістарычныя прыклады. Калі ў 1939 годзе заходнюю Беларусь далучылі да БССР, то былі масавыя дэпартацыі. До конца 40-го там ужо блізу 200 тысяч чалавек выслалі з БССР, кудысьці там у Сібіры. Самае цікавае, хто гэта былі. Экс-вайскоўцы, экс-чыноўнікі, экс-леснікі чамусьці. Любыя людзі, якія вось да дзяржаўнага апарата мелі дачыненне, якія нават там сустракалі ура-ура камуністаў, былі ў выніку высланыя, многія былі знішчаныя, многія не даехалі. І гэта ў нас якраз такі лукашэнкаўская публіка. З ёй будуць разбірацца поўным ходам і прыйдзе час, калі яны зразумеюць. А мы сёння павінны ўсвядоміць шчыра абсалютна, так, што вось гэтыя намеры мной агучаныя, это не нейкія фантазіі, это рэчаіснасць. Ну так ці інакш хутка это многія зразумеюць, як я ўжо сказаў, у тым ліку лукашэнкаўцы. Таму трэба не толькі гэта ўсведамляць, але патрэбныя будуць і рашучыя дзеянні. Але гэтыя манкурты такі удар нанеслі па Беларусі за апошнія гады да гэтага. Як бы адсутнасць свядомасці ў людзей, каша ў галаве, рэалізоўвалі абсалютна гэтую імперскую палітыку і калгасную палітыку Лукашэнкі. Гэта вялікая праблема, і мы ў цяжкім становішчы сапраўды знаходзімся. Я магу спадзявацца толькі на тое, што Гасподзь Бог мае асаблівы план на асаблівую краіну Беларусь.